пяшчотнай усмешкой пред детьми стоит, а сердце святое за грешных болит. Аве, Аве, Аве Мария, Аве, Аве, Аве Мария. Пытаются дети, отколь пани ты. Приходжу я з неба, каб нищить грех злим. Аве, Аве, Аве Мария, Аве, Аве, Аве Мария. Ми хочем послухать Твоих, Маті, слов, каб Бог нас любив, як справдних синов. Аве, Аве, Аве Марія, Аве, Аве, Аве Марія. Молитвы и просьбы до Пана несем, и души очистим, покуты огнем. Аве, Аве, Аве Мария, Аве, Аве, Аве Мария. А криш и терпение мы примем за тых, чий грех лег слезами на очах Твоих. Аве, Аве, Аве Мария, Аве, Аве, Аве Мария. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сьогодні у літургії Костьола ми відзначаємо урочистість народження святого Яна Хрестителя. Святий Ян Хреститель – це той, хто предказав приход Єсуса Христа. Один з найбільших святих католицького костьола, не тільки католицького, католицького у сенсі повсюдного, про заступництво якого ми прагнемо сьогодні молитися і ахвяру життя якого прагнемо сьогодні у особливий спосіб ушановувати. Святая мша, у якій ми удільничаємо, буде ахвярована у всіх тих інтенціях, які були представлені перед образом Маті Божої у набоженстві. На початку перепросимо Пана Бога за усі наші грехи, недосконалості нашого життя, каб ми могли годно удільничати у гэтай найсвятейшей ахвяры. Споведаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую
заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Езу Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Езу Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Добры Боже, Ты паслаў святога Яна Хрысціцеля, каб падрыхтаваў Твой люд да прыйсця Хрыста Пана. Адары Твой касцёл радасцю Святым Духу і накіруй душы ўсіх вернікаў на шлях збаўлення і супакою. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги пророка Исаии. «Слухайте меня, выспы, прислухайтеся вы, далекие народы. Пан покликал меня з улоня маті, знутра яе назвал мое імя, зрабіў вусны мае, як востры меч, схаваў мяне у тені сваёй рукі, зрабіў мяне выбранай стралой, схаваў мяне у сваім каўчане і сказаў мне: ты слуга мой, Ізраэль, у табе я праслаўлюся. А я адказаў: дарэмна я намагаўся, марна і на пустое траціў сваю сілу. Але закон мой у Пана, і ўзнагарода моя у Бога майго. А цяпер, кажа Пан, які стварыў мяне ўжо ад улоня маці слугой сваім, каб вярнуў для яго Якуба і сабраў для яго Ізраэль. І я праславіўся ў вачах Пана, а мой Бог стаў маёй сілай. Ён сказаў: таго мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў патомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраэля. Я зраблю цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула аж да краю зямлі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Славлю Тебе, Пане, бо я цудовно створаны. Славлю Тебе, Пане, бо я цудовно створаны. Пане, Ты выпрабаваў мяне і пазнаў, Ты ведаеш, калі я сяжуся і устаю. Здалёк разумееш мае думкі, ці ідуць, адпачываю Ты са мною, і ўсе мае шляхі вядомыя Табе. Славлю Тебе, Пане, бо я цудовно створаны. Бо Ты стварыў маё нутро і выткаў мяне ва ўлоні маёй маці. Слаўлю Цябе, бо я цудоўна створаны, дзівосныя справы Твае. Славлю Тебе, Пане, бо я цудовно створаны. Ты добра ведаеш маю душу, не былі схаваны ад Цябе мае косці. Калі ў таямніцы мяне стваралі, я сатканы быў у глыбіні зямлі. Славлю Тебе, Пане, бо я цудовно створаны. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Павел сказаў: Бог прызначыў айцам нашым Давіда каралём, пра якога і сказаў, засведчыўшы: Я знайшоў Давіда, сына Єсея, мужа па сэрцу майму, які выканае усе жаданні мае з ягонага патомства, паводле абяцання. Бог вывеў для Ізраіля збаўцу Езуса. Перед ягоным прыйсцем Ян прапаведваў хрост пакаяння усяму ізраільскаму народу. Пад канец сваёй дзейнасці Ян сказаў: Я не з'яўляюся тым, кім вы лічыце мяне, але вось за мною ідзе той, каму я не варта развязаць сандалі на нагах. Браты, сыны роду Абрагама, і тыя з вас, хто баіцца Бога, нам паслана слова збаўлення гэтага. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты, дзіцятка, пророком найвышэйшага будзеш названа, бо пойдзеш перад Панам падрыхтаваць шляхі яму. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. Альжбеце надышоў час нарадзіць, і яна нарадзіла сына. І пачулі суседзі і сваякі яе, што пан праявіў да яе такую вялікую міласэрнасць, і радаваліся разам з ёй.
На 8-й дзень прыйшлі абрэзаць гэтае дзіця і хацелі назваць яго імем бацькі яго Захарыем. Але маці яго сказала ў адказ: «Не, але будзе названы Янам». І сказалі ёй, што няма нікога з сям'і, якаго б называлі такім імем. І пыталіся на мігах у бацькі яго, як бы хацеў назваць яго. Ён папрасіў таблічку і напісаў: «Ян, імя яго». І ўсе здзівіліся. У гэты момант адразу адкрыліся вусны яго і развязаўся язык яго. І ён загаварыў, праслаўляючы Бога. Усіх іх суседзяў ахапіў страх, і расказвалі яны пра ўсё гэта па ўсёй горнай краіне Юдэі. Усе, хто пачуў, разважалі пра ўсё гэта ў сэрцах сваіх і казалі: «Што ж гэта будзе за дзіця?» Бо рука Пана была з ім. А дзіця расло і ўзмацнялася духам, і заставалася на пустыні да дня з'яўлення свайго перад Ізраілем. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядзем на хвілінку. Дарагія браты і сёстры, дарагія дзеці, сёння, як ужо казаў, на пачатку мы святкуем урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля. Вельмі адна з такіх дзіўных урачыстасцей, таму што амаль няма такіх святых у касцёле, нараджэння якіх бы мы святкавалі. А ведаеце чаму? Ну, таму што пакуль чалавек нарадзіўся, то яшчэ невядома, што з яго вырасце, праўда? Што з яго будзе, якім ён будзе. Мы найчасцей святкуем, праўда, урачыстасць, успамін святога гэта тады, калі чалавек ужо памёр, калі ўжо дакладна вядома, што ён, кім ён быў, і у большасці вядома, што ён быў добрым, Божым чалавекам. Аднак ёсць два выключэнні у літургіі касцёла, калі мы святкуем нараджэнне святых. Ну, гэта адзін, вядома, Ян Хрысціцель, якога урачыста сёння мы абходзім. А хто ведае, можа, другога? Яшчэ якога святога? Альбо, можа, падкажу, якой святой? Якой такой святой мы нараджэнне маглі святкаваць? Которое адразу было вядома, што будзе добрае. Ну, гэта простае пытанне. Ну, давай. Хто? Не, я маю на ўвазе, якую святую? Дарослыя? Маці Божая, Марыя, таму што яна нарадзілася без граху. І, мои дарагія, як мы пачулі учора, таксама, думаю, слухалі уважліва Евангелие, і там было, праўда, пра тое, як увогуле, як з'явілася на свет гэтае дзіця, якім быў Ян Хрысціцель, і ўсё гэта было дзіўна, і нават суседзі ўсе пыталі, што ж гэта будзе за дзіця, праўда? Усім было цікава, што ж гэта за дзіця, таму што такія незвычайныя знакі былі пры нараджэнні гэтага дзіцяці, і бацька яго Захарыя, які быў святаром, страціў мову і пачаў гаварыць толькі тады, калі гэтае дзіця нарадзілася. Усім было цікава, што гэта будзе за дзіця. І гэтае дзіця ад самага пачатку было Богам выбрана і прызначана для якойсьці адпаведнай місіі, мела якоесьці спецыяльнае заданне выканаць у касцеле. І ён яго дакладна выканаў. Таму што, як мы ведаем, святы Ян Хрысціцель гэта быў той, хто прадказаў прыход Езуса Хрыста. Можа, не прадказаў, але больш таго, калі ўбачыў у натоўпе Езуса Хрыста, паказаў: вось ён, вось гэта збаўца, гэта месія, гэта Сын Божы. Ён паказаў на яго. І, мои дарагія, у сувязі з гэтым хацеў бы сёння задаць такое пытанне, бо, як мы пачулі, Бог меў спецыяльны план, спецыяльнае заданне для Яна Хрысціцеля. Як вы думаеце, а для кожнага з вас ці Бог мае спецыяльны план? Мае чи не мае? Хто за тое, што мае? Падымаем рукі. А хто за тое, што не мае? Адзінагласна, правда? Вось. Насамрэч, Бог мае план для кожнага чалавека. Бог мае заданне для кожнага чалавека.
А цяпер задам яшчэ одно пытанне. Хто з вас ведае, якое заданне падрыхтаваў для яго Бог? Складана, правда? А як тут ведаць? А хто раскажа? А нігде, правда, няма такое, каб нарадзіўся, Бог з неба табе пісьмо прыслаў. Кажа, дарагі новы чалавек, вось такое для цябе заданне. Назавуць цябе вось так, рабіць ты будзеш гэта, тое, тое і тое, і я ад цябе гэтага чакаю. Нема так. Але план і заданне для кожнага Бог мае. І, мае дарагія, і адно з нашых заданняў гэта менавіта спазнаць гэты план, адкрыць яго. Бог, напэўна, не напіша такое сопроводительное пісьмо, у якім раскажа пра тое, што павінна быць, але Бог праз розныя знакі чалавеку паказвае, чаго ад яго жадае. Падказвае праз розныя падзеі, праз розныя здарэнні, праз розных людзей, якія з'яўляюцца на нашым жыццёвым шляху, падказвае, чаго ён ад нас хоча. Але тым не менш, мы маем таксама сваё заданне, это заданне пытаць у Бога, чаго ён ад нас хоча. І гэта вельмі важна, каб мы у сваім жыцці, для нас гэта было не на паследнім месцу, а найважнейша на першым месцу. Што Бог хоча ад нас? Каб у жыцці старацца выконваць волю Божую, так як гэта рабіў святы Ян Хрысціцель. Не сваю, а волю Божую. І можна сказаць, што адным з нашых такіх жыццёвых заданняў гэта навучыцца выконваць волю Божую, навучыцца давяраць Богу, навучыцца верыць, што тое, што Бог падрыхтаваў для нас, той план, ён самы найлепшы для нашага жыцця. Навучыцца давяраць яму, навучыцца пытаць яго у розных абставінах жыцця, задаваць сабе пытанне, чаму Бог дапусціў гэта? Чаму Бог дапусціў, што вы цяпер у касцеле на святой імшы? Напэўна, нечаму хоча нас навучыць. Чаму Бог дапускае розныя радасці ў нашым жыцці? Ці ўдзячныя мы за гэта? Чаму Бог дапускае цяжкасці ў нашым жыцці? Складаныя якіясьці моманты, якія для нас балючыя, якія каштуюць нам? Напэўна, чамусьці Бог дапусціў, таму што нечаму хоча нас навучыць. І наша заданне гэта адкрываць волю Божую ў нашым жыцці. Навучыцца і хацець выконваць той план, які падрыхтаваў для нас Бог. Таму што гэта найлепшы план на нашае жыццё. Будзем аб гэта маліцца ці не? Будзем? Ну, дагаварыліся тады. А цяпер давайце памолімся, вызнаючы нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, з якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага у будучым свеце. Амен.
Адзначаючы ўрачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля, просім Бога аб ласках для Касцёла і свету. Молімся за біскупаў і святароў, каб праз слова, малітву і пакаянне яны вялі людзей да Хрыста. Цябе просім. Молімся за ўсё чалавецтва, каб яно дачакалася трывалага спакою. Цябе просім. Молімся аб цвярозасці для ўсяго нашага народа. Цябе просім. Молімся за бацькоў і выхавацеляў, каб яны словам і ўчынкамі скіроўвалі моладзь да жыцця з Богам. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб малітвай і устрыманнем мы рыхтавалі Хрысту шлях да нашых сэрцаў. Цябе просім. Памолімся за святой памяці памерлага ксяндза Яна Варанецкага, у дзень яго імянінаў, папросім добрага міласэрнага Бога, каб дазволіў яму цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. Цябе просім. Усемагутны Божа, выслухай нашыя пакорныя малітвы і распалі ў нас прагу святасці праз Хрыста Пана нашага. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Нябесны Ойчэ, мы прыносім на Твой алтар ахвярныя дары, ушаноўваючы нараджэнне Яна Хрысціцеля, які прадказаў і абвясціў прыйсцё збаўцы свету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы праслаўляем Тваю веліч, якую Ты з'явіў у Яне Хрысціцелю, найбольшым сярод народжаных ад жанчыны. Ты яго выбраў і асвяціў, каб ён падрыхтаваў дарогу Хрысту. Ян яшчэ ва ўлоне маці узрадаваўся прысутнасці збаўцы, а яго нараджэнне прынесла радасць многім. Ён адзін з усіх прарокаў паказаў людзям ягнё, таго, хто бярэ на сябе грахі свету. Ён ахрысціў таго, хто ўстанавіў сакрамент хросту вадою, якая праз гэта атрымала моц асвячэння, а праліўшы ўласную кроў, даў найпрыгажэйшае сведчанне аб Хрысце. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі у надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цяпер, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй волі дарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш навекі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак спакою. Всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, а
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благослаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Будешь прославленный, Езу Хостый, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, у Хостый сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, у Хостый сокрытый, Бога человек. Будешь прославленный, Иисус, Бавца наш, як ягнё покорный, свой смяротный час. Славься, Христе, зараз и навек, у Хостый сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, у Хостый сокрытый, Бога человек. Веселися и пляскай в долони, это сердце своего значай. Смерть снимая улады болей, о, Иисус збавил себе, Бог твой збавил себе. Я прославляю тебе, Христос, за твою ласку, за любовь твою, мое избавление тебе я пою. Хвала тебе, мой Бог, я прославляю тебе, Христос, за твою ласку, за любовь твою, мое избавление тебе я пою. Хвала тебе, мой Бог. Веселися и пляскай в долони, свято сердце своего сношай. Смерть снимая улады болей, о, Иисус збавил себе, Бог твой збавил себе. Я прославляю тебе, Христос, за твою ласку, за любовь твою, мое избавление тебе я даю. Хвала тебе, мой Бог, я прославляю тебе, Христос, за твою ласку, за любовь твою, мое избавление тебе я даю. Хвала тебе, мой Бог. Молимся. Усемагутны Божа, вечны Божа, у свята нараджэння святога Яна Хрысціцеля, Ты умацаваў нас на гасці нябеснага ягняці і напоўніў святою радасцю. Учыні, каб мы ўсёй глыбінёй спазналі,
што Христос, якога Ян прадказаў, з'яўляецца крыніцаю нашага адраджэння, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Пасля благословлення будзе выстаўленне Найсвяцейшого сакраменту. Памолімся словамі літаніі да Найсвяцейшага сэрца Езуса. Цяпер хацеў бы яшчэ таксама павіншаваць усіх Янаў і Янінаў. Чи ёсць сярод нас Яны? Яны, Яніны? Ёсць. О, бачыце? Віншуем шчыра Яну з яе імянінамі. Няхай добры Бог благаславіць, а святы Ян Хрысціцель заступаецца. Прыміце Божае благословленне. Пан за вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Ідіте у спокої Христа. Дякуем Пану Богу. О Найсвятейша Гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Серця Єзуса, Сина Отця спрадвечного, змилуйся. Серця Єзуса, во лоні Девы Мати Духом Святым створенное, змилуйся над нами. Серця Єзуса, со Словом Божьим істотно з'єднане, змилуйся над нами. Серця Єзуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єзуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Серця Єзуса, сяліва найвищейшого, змилуйся над нами. Серця Єзуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами. Серця Єзуса, полымнеючее вогнище милости, змилуйся над нами. Серця Єзуса, справедливости и любови скарбница, змилуйся над нами. Серця Єзуса, добрыни и любови полное, змилуйся над нами. Серця Єзуса, усіх цнотов глибиня бездонная,
змилуйся над нами. Серця Єзуса, усялякой хвали найдостойнішає, змилуйся над нами. Серця Єзуса, володари з'єднання всіх серців, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у яким усі скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у яким уся повнота божства, змилуйся над нами. Серця Єзуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Єзуса, прага вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Єзуса, терпливой и великой милосердности, змилуйся над нами. Серця Єзуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Єзуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, умилостивлення за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єзуса, наповнене зневагами, милуйся над нами. Серця Єзуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Єзуса, послухмяное ажно до смерти, змилуйся над нами. Серця Єзуса, дідой пробитое, змилуйся над нами. Серця Єзуса, криниця усялякого сутяшення, змилуйся над нами. Серця Єзуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Єзуса, супокой поєднання наше, змилуйся над нами. Серця Єзуса, живая хвяра за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, змилуйся над нами. Серця Єзуса, надія тих, хто в Тобі помирає, змилуйся над нами. Серця Єзуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи
свету, змилуйся над нами. Езу тихий и покорный сердцем, Учини сердце наше до Твоего подобными. молимся. Усемогутный вечный Боже, глянь на сердце наймилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй Ему имя Сына Своего Иисуса Христа, яки с Тобою живей владарить на веки вечные. Амен. О Єзу, наймилейший откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляется до подножа Твоего алтара. Мы Твоя уласность, и Тебе належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоему, каб ще боль з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, Єзу найласкавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь владаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары касцёл Твой бяспечнаю свабодою, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы прославленне и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походит, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже наш Ойче, освяти наше сердце святлом веры и распали огнем любови, каб мы у духу и правде з усёй данностью прославляли Христа, якого у гэтым сакраменте ушановуем, як нашего Бога и Пана, які живе и владарить на веки вечные. Амен. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наш живий у сакраменті, о хлібі наш живий у сакраменті. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наш живий у сакраменте, о хлебе наш живый
сакраменте, славлю Пана в кожним моменті. О хлібі наживий у сакраменте, о хлібі наживий у сакраменте. Хто себе довірить Богу, той відновить сили, отримає орлині крили, побіжить несторонно. Хто себе довірить Богу, той відновить сили, отримає орлині крили, побіжить несторонно. Хто себе довірить Богу, той відновить сили, отримає орлині крили, побіжить несторонно. Хто себе довірить Богу, той відновить сили, отримає орлині крили, побіжить несторонно. Отримає орлині крили, побіжить несторонно. Побіжить несторонно. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амен. Святий Арханьоле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.